Рэй Брэдбері «Падарунак». За дзень да калядаў, у той час, калі сям'я ехала па дарозе да касмадрома, бацькі хваляваліся. Гэта быў першы палёт іх сына ў космас. Упершыню яму давядзецца пабываць у ракеце. І ім хацелася, каб усё прайшло ідэальна. Таму, калі іх прымусілі пакінуць на мытні дзіцячы падарунак, які зусім крыху перавышаў дазволеную мяжу вагі, а таксама маленькую ялінку з файнымі белымі свечкамі, яны адчулі сябе так, быццам нехта скраў у іх адчуванне свята. Хлопчык чакаў іх у тэрмінале. Ідучы да яго, пасля няўдалай сутычкі з прадстаўнікамі міжпланетнага дэпартаменту, бацькі перашэптваліся. Што ж нам рабіць? Да што ж зараз зробіш? Нічога. Вось жа ідыёцкія правілы. А ён так марыў пра ялінку. Моцна завыў сігнал сірэны, і людзі пачалі хутка запаўняць ракету, што адлятала на Марс. Маці і бацька зайшлі туды ў самы апошні момант. Іх маленькі сын з бледным тварам моўчкі крочыў побач. Я што-небудзь прыдумаю. Голас запэўніў сам сябе бацька. Што? Зрэагаваў хлопчык. Тут ракета адарвалася ад паверхні і яе паглынула цёмная прастора. З вогненным шлейфам пакідаючы зямлю, дзе ўсё яшчэ панавала 24 снежня 2052 года, ракета стрымгалоў рушыла ў месца, у якім не было часу у звыклым разуменні. Пасажыры спалі усю астатнюю частку першага дня. Каля апоўначы, паводле нью-йоркскага часу, што паказвалі іх гадзіннікі, хлопчык прачнуўся і прамовіў. Я хочу зірнуць у ілюмінатар. Наверсе быў толькі адзін ілюмінатар. В акно ў космас з надзвычай тоўстага адмысловага шкла. Пачакай крыху, адказаў яму бацька. Мы пойдзем туды трошкі пазней. Але ж я хочу ведаць, дзе мы знаходзімся і куды накіроўваемся. Пацярпі, запярэчыў бацька. пасля зразумееш, чаму так трэба. Ён праляжаў без сонніцы, варочаюся з аднаго боку на другі, з думкамі пра пракінутыя на зямлі падарунак і ялінку са свечкамі, і клопатам аб тым, як усё ж такі адзначыць свята. І нарэшце, за 5 хвілін да таго, як прачнуўся сын, яму падалося, што рашэнне знойдзена. Трэба толькі ажыццявіць гэта, і тады падарожжа сапраўды будзе цудоўным і радасным. Сынок, роўна праз паўгадзіны надыходзяць каляды. Нагадаў ён. Ох, збянтэжана ўздыхнула маці, што спадзявалася неяк пераключыць увагу дзіцёнка на іншыя рэчы. На твары хлопчыка адбілася хваляванне, а вусны задрыжэлі. Я ведаю, цяпер я нарэшце атрымаю свой падарунак і калядную ялінку, як ты абяцаў? Так, усё гэта і шмат іншага, засведчыў бацька. Маці хацела запярэчыць, але бацька упэўнена падкрэсліў. Я не жартую. Прабачце, я хутка вярнуся. Ён пакінуў іх хвілін на 20. Вярнуўшыся, ён усміхаўся. Час надыходзіць. Ці можна падтрымаць гадзіннік? Спытаў хлопчык і пасля сціснуў гадзіннік у пальцах, назіраючы, як апошнія хвіліны перад урачыстым момантам праносіліся ў цішыні і неспакойным руху. 3, 2, 1. Ура! Каляды надышлі! Дзе мой падарунак? Зараз пабачыш, сказаў бацька, кранаючы хлопчыка за плячо і павёўшы яго з пакоя па калідоры і вышэй. Маці хлопчыка рушыла ўслед, не разумеючы, што адбываецца. Вось мы і прыйшлі, прамовіў бацька, калі яны спыніліся для зачыненых дзвярэй
вялікай каюты. Ён пагрукаў у дзверы, спярша 3 разы, потым яшчэ 2, нібыта гэта быў сакрэтны код. Дзверы адчыніліся, святло ўнутры згасла, і здаля пачуўся шэпт галасоў. Заходь, сынок. Запрасіў бацька. Там же цёмна. Нічога, я буду трымаць цябе за руку. Мама, далучайся да нас. Яны ўвайшлі ў салон, і дзверы за імі зачыніліся. Там сапраўды было вельмі цёмна. Наперадзе знаходзілася вялікае шкляное вока, ілюмінатар, вакно велізарнага памеру, праз якое можна было глядзець у космас. Хлопчык ахнуў. За ім бацька і маці ахнулі адначасова, а пасля у гэтай загадкавай цемры нечакана пачалі спяваць некаторыя людзі. З калядамі, сынок. Вымавіў бацька. Галасы ў пакоі спявалі старыя знаёмыя калядкі, і хлопчык павольна рухаўся ў такт спеву, пакуль ягоны твар не апынуўся прыціснутым да халоднага шкла ілюмінатара. І ён стаяў там доўга-доўга, проста ўтарупіўшыся ў касмічную далячыню і назіраючы зянне ў гэтай бязмежнай прасторы мільярдаў і мільярдаў белых чароўных свечак.